14 сакавіка 1914 года у Вільні ў сям'і Стэфаніі з метра Бароўскіх нарадзілася дзяўчынка, якой наканавана было стаць легендай беларускага сцэнічнага танца, а таксама звязаць сваё жыццё з Гродна. Мяне завуць Настасья Суханосік, і вы на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле Градзенкі я пазнаёмлю вас з Ларысай Ляшэнка, выбітнай градзенскай балетмейстаркай. Музыка атачала Ларысу з дзяцінства. Бацька Змітрый Змітраевіч, паважаны юрыст, ён граў на ўсіх даступных яму інструментах і нават сам майстраваў скрыпкі. Менавіта ён прывіў дачцэ любоў да мастацтва. Падчас ваенных завірух пачатку 20-го стагоддзя сям'я Бароўскіх некалькі разоў пераязджала ў пошуках бяспечнага месца. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі яны аселі ў расійскім Арле. У школе Ларыса вучылася граць на віяланчэлі, скрыпцы і фартэпіяна. А любую п'есу запамінала на слых яшчэ падчас ігры настаўніцай, але галоўным захапленнем стаў менавіта танец. Пасля сканчэння музычнай вучэльні Ларысу ў 1934 годзе запрасілі як танцорку ў Варонежскі тэатр музычнай камедыі. І менавіта там да яе прыйшоў першы поспех. Там яна сустрэла свайго будучага мужа, саліста хору Пятра Ляшэнку. Разам з ім у 1939 годзе Ларыса пераехала ў Мінск. Падзея, якая змяніла далейшае жыццё Ларысы, стала знаёмства з Рыгорам Шырмам і яго беларускім ансамблем песні і танца, які з 1939 года працаваў у Беластоку. У 1944 калектыў пераехаў у Гродна, а яшчэ праз пару гадоў быў перайменаваны ў дзяржаўны хор БССР. Пераезд у Гродна стаў для Ларысы пачаткам новай творчай эпохі. І гэта не гледзячы на тое, што яе з Шырмам шляхі хутка разышліся. У нашым горадзе яна кіравала танцавальнымі калектывамі, выкладала народны танец і сабрала вакол сабе таленавітых артыстаў. Дарэчы, першыя гады ў Гродні Ляшэнкі жылі ў будынку сённяшняга рэстарана «Стары Лямус». Там быў інтэрнат для супрацоўнікаў сферы культуры. У 1957 годзе паўстаў ансамбль «Нёман». Ларыса Ляшэнка стала яго душой і сэрцам як балетмейстарка. Пад яе кіраўніцтвам калектыў аб'ездзіў увесь Савецкі Саюз, выступаў у Польшы, Германіі, Балгарыі і Іспаніі. Першая пастаноўка Ляшэнкі ў «Нёмане» знакаміты «Крыжачок». Танец, які яна стварала на аснове народных традыцый. Яго складаны малюнак нагадвае беларускі арнамент, пераплятаюцца пары, ствараюць узоры, як ніткі ў традыцыйным рушніку. Каб стварыць свае танцы, Ларыса Ляшэнка гадамі ездзіла па вёсках Градзеншчыны. Яна запісвала народныя мелодыі, замалёўвала рухі танцораў, збірала старыя касцюмы. А потым яна сама малявала эскізы сцэнічных касцюмаў для сваіх танцораў, падбірала колеры і тканіны. За час працы ў Гродні Ларыса Змітрыеўна выхавала больш за 100 прафесійных танцораў і харэографаў, паставіла каля 200 танцаў. Яна стварыла ўласную школу народнага танца і нават рок-гурт. І 20 гадоў яна выкладала ў гродзенскім культасветвучылішчы. І яго танцавальны калектыў меў славу аднаго з найлепшых у горадзе. Ляшэнка была балетмейстаркай Нёмана да 1996 года і сышла, калі ёй было ўжо 82 гады. Памерла яна ў 2004 на 91 годзе свайго жыцця. Сёння танцы Ларысы Ляшэнкі жывуць новым жыццём. Іх выконваюць як прафесійныя, так і аматарскія калектывы па ўсёй Беларусі. А яе «Крыжачок», «Мяцеліца», «Полька-рассыпуха» сталі проста класікай беларускай сцэнічнай харэаграфіі. Вучні і паслядоўнікі працягваюць справу настаўніцы. У яе гонар, дарэчы, названа адна з вуліц Гродна. Падпішыцеся на канал Гродна 1127 і абавязкова пастаўце падабайку, пакіньце каментар, каб яшчэ больш людзей даведалася пра выдатных жанчын нашага славутага горада. І да сустрэчы ў наступным выпуску. Хутка з вамі пабачымся.